Жудаснае забойства ў сталіцы. Ці можна было яго перадухіліць? Дзіцячая праца ў Беларусі ці ад добрага жыцця і знішчэнне беларускай прыроды рукамі меліяратараў. Усё на продаж. Серада 10 чэрвеня, 19 гадзіна, аб'ектыў. Я Валерый Руселік, вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. У жудаснага забойства, што адбылося ўчора ў адным са спальных раёнаў Менску, былі сведкі, але дапамагчы дзяўчыне не паспелі. Цяпер следчыя апытваюць відавочцаў і высвятляюць усе акалічнасці страшнай трагедыі. Што вядома пра злачынства і асобу забітай у нашым матэрыяле? Як высветлілі журналісты выдання «Онлайнер», якія пабывалі на месцы здарэння і паразмаўлялі з суседзямі, крывавая драма разыгралася ў кватэры на першым паверсе. Каля паловы 11-й раніцы жыхары суседніх кватэраў і дамоў пачулі крыкі «Памажыце! Рэжуць!». Адна з суседак выйшла на пляцоўку і ўбачыла, што дзверы прачыненыя. Зазірнуўшы ў сярэдзіну, яна ўбачыла, як нападнік метадычна наносіць дзяўчыне удары нажом і нажніцамі. Жанчына ў шоку выбегла на вуліцу па дапамогу. Для відавочцаў, скончыўшы расправу над ахвярай, мужчына накіраваў лязо на сябе. На ягоным целе пазней налічаць каля 20 ранаў. Калі міліцыя і медыкі хуткай дапамогі трапілі ў памяшканне, абое былі ўжо мёртвыя. Загінулая дзяўчына была адзінай дачкой у сям'і. Яна засялілася ў гэтую кватэру ўсяго 5 месяцаў таму. Жыллё ёй набыла маці. Суседзі адзначаюць, што дзяўчына была вельмі спакойная і ветлівая. Цяпер следчы камітэт расследуе крымінальную справу па артыкуле «Забойства». На месцы працягваюць працаваць спецыялісты Дзяржаўнага камітэту судовых экспертызаў, якія высвятляюць усе акалічнасці здарэння. Беларус стаў выпадковай ахвярою расійска-украінскай вайны. Владзіміра Сяргееў штурхануў палена, што ляжала на дарозе. Адбыўся выбух. Мужчына загінуў на месцы, а ягоная жонка атрымала лёгкую кантузію. Трагедыя адбылася яшчэ летась, 12 красавіка, у Кірылаўцы Бранскай вобласці Расіі. Гэтая вёска месціцца ля самай мяжы з Украінай. Расійскія ўлады абвінавацілі ў інцыдэнце ЗСУ, ды назвалі яго тэрактам супраць мірных жыхароў. Тром дзецям Владзіміра Сяргеева спачатку адмовілі ў кампенсацыі за смерць бацькі, бо той не грамадзянін Расіі. Зрэшты, пазней Бранскі абласны суд усё-ткі задаволіў іхны пазоў. Дапамога сем'ям тых, хто загінуў ад абстрэлаў у гэтым рэгіёне Расіі, складае ў пераліку прыблізна 16 000 еўраў. У памежных з Беларусю грамадах Валынскай вобласці Украіны ўздоўж асобных участкаў дарог пачнуць ставіць антыдронавыя сеткі. Пра гэта заявіў выканаўца абавязкаў начальніка Валынскай абласной вайсковай адміністрацыі Роман Романюк. Ён зазначыў, што небяспека з боку Беларусі захоўваецца, таму Валынская вобласць працягвае рыхтавацца да любых магчымых выклікаў. Тым часам Радыё Свабода піша пра сетку расійскіх аэрадромаў і пускавых комплексаў, якія апошнімі гадамі паўсталі пры беларускай мяжы і могуць выкарыстоўвацца для запуску ударных БПЛА па тэрыторыі Украіны. Гэткіх месцаў не менш за 5. Паводле камандзіра ВПС і войскамі супрацьпаветранай абароны ўзброеных сілаў Беларусі Андрэя Лук'яновіча толькі летась у нашай краіне зафіксавалі больш за 1400 парушэнняў паветранай прасторы. Лукашэнкавы рэжым не называе прыналежнасці гэтых дронаў, аднак украінскія вайскоўцы паведамляюць, што расійскія шэгады і герберы выкарыстоўваюць паветраную прастору Беларусі і яе памежжа для атак на паўночнай і заходняй вобласці Украіны. Праваабарончаму цэнтру «Вясна» сталі вядомыя падрабязнасці гэтак званай справы ЕГУ. Праваабаронцы спасылаюцца на пастанову аб завядзенні крымінальнай справы, паводле якой да людзей прыйшлі за аплату навучання ў ЕГУ, пачынаючы з 2016 года. Маштабны пераслед супраць еўрапейскага гуманітарнага універсітэту разгарнулі ў Беларусі 2 чэрвеня. Сілавікі распачалі крымінальную справу за спрыянне і фінансаванне экстрэмісцкай дзейнасці. Праваабаронцы паведамляюць пра больш як 40 ператрусаў, якія прайшлі выпускнікоў, студэнтаў і іншых датычных да універсітэту асобаў, а таксама іхных родных. Яшчэ раней, 14 красавіка, Верховны суд паводле пазову Генпракуратуры прызнаў ЕГУ экстрэмісцкай арганізацыяй.
Джон Коул пракаментаваў заяву Святланы Ціхановскай наконт працэсу вызвалення беларускіх палітвязняў, апублікаваную напярэдадні агенцыяй Reuters. У прыватнасці сцверджанні кіраўніцы АПК, што на нейкі час вызваленне запаволілася. На пытанні журналіста «Радыё Свабода», ці сапраўды гэта так, пасланнік прэзідэнта ЗША для Беларусі адказаў кароткім «не». Інфармацыю Reuters для нашага тэлеканалу пракаментаваў і дарадца Святланы Ціхановскай у пытаннях дыпламатыі Дзяніс Кучынскі. Відбулося певне непорозуміння в інтерпретації, бо Світлана Ціхановська у інтерв'ю мала на увазі про візит у травні, який анонсував Спадар Коул через 2-3 тижні після визволення Анджея Почобута. Але той візит був тоді сфокусований на праці Спадара Френкліна Грема, на його гамілі, проповіді. Можу підтвердити, що американський гуманітарно-дипломатичний трек по вызволению белорусских палітвязняў ён працягваецца, ён не спыняецца, не спыняўся. І тут мы, безумоўна, вельмі удзячны спецпрадстаўніку прэзідэнта Трампа, спадару Джону Коулу, камандзе Дзярждэпартамента, Белага дому за тое, што яны працягваюць гэты трэк. Мінус тыдзень ад адпачынку. Калі 10класнікаў сёлета ў Беларусі забіралі на вайсковыя зборы, то навучэнцам 5-8 класаў неабходна ўлетку адбыць працоўную практыку. Паводле Міністэрства адукацыі вызваленне ад практыкі не прадугледжанае. Навошта дзяцей змушаюць бясплатна працаваць? І ці ёсць альтэрнатывы з заробкам? Разбіраліся нашыя калегі. Летнікі і лецішчы, забавы і вандроўкі, у школьнікаў вакацыі. Але не толькі. Вучні 5-8 класаў мусяць адбыць працоўную практыку 5 дзён па 3 гадзіны. Паводле адказу Мінадукацыі на запыт бацькоў, які публікуе выданне «Зеркала», летняя працоўная практыка арганізуецца з мэтай працоўнага выхавання навучэнцаў, фармавання ўсвядомленай патрэбы ў працы, павагі да людзей працы, клапатлівага і ашчаднага стаўлення да грамадскага здабытку і прыроды. Працоўную практыку дзеці найчасцей адбываюць у школе, парадкуюць тэрыторыю, полюць і паліваюць кветкі, прыбіраюць кабінеты і рамантуюць кнігі. Але не толькі. Напрыклад, паводле школьнага сайту вучні Неманіцкай школы на Барысаўшчыне ўжо кармілі каровы і прыбіралі на малочна-таварным комплексе. А бешанковецкія падлеткі будуць займацца праполкай на палях і прыбіраннем двароў у паселішчы, паведамляе раённае выданне «Зара Бешанковічы». Але сам факт працоўнай практыкі не гарантуе выканання мэтаў, пастаўленых Міністэрствам адукацыі. Большую ролю адыгрывае тое, што дзіця падчас працоўнай практыкі прымае ўдзел у нейкіх калектыўных дзеяннях. Яно мусіць атрымаць досвед для сябе, што яно можа нешта зрабіць, што можа сабе давяраць. Калі настаўнікі змогуць арганізаваць, што дзіця чамусьці навучыцца ці навучыцца працаваць у калектыве, то ў гэтым можа быць плюс ад такой працы. Такую ж працу ў школе, добраўпарадкаванне, праполка, рамонт кніг вучням 16-й гарадзенскай школы прапанавалі за грошы і з запісам у працоўную кніжку. Ахвочыя 8класнікі праводзяць чэрвень у працоўнай брыгадзе, паведамляе тэлеканал СТВ. Получают первую свою трудовую книжку, первую запись трудовой книжки. И даже уже в будущем, при устройстве во взрослой жизни на работу, это учитывается им как трудовой стаж. Жаданне падлеткаў зарабіць грошы на ўласныя патрэбы не рэдкасць. Летась, паводле Міністэрства працы, пад 61 000 непаўналетніх беларусаў працаўладкаваліся на вакацыях. Для падлетка, які хоча зарабіць сабе кішэнныя грошы, гэта нармальны працэс. Гэта натуральны этап сталення. Чалавек, дзіця, падлетак пачынае уступаць у дарослае жыццё і па-свойму, па-дзіцячы прымаць рашэнне. Я хачу гэта рабіць, я атрымліваю за гэта сродкі. Гэта важнае рашэнне для дзіцяці. Праца, вынік працы набывае каштоўнасць. Але варта памятаць, што працаваць паводле працоўнай дамовы можна толькі з 14 гадоў. Забаронены цяжкая фізічная праца, кантакт са шкоднымі рэчывамі, начныя змены, праца ў святы і выходныя. Абмяжоўваецца і колькасць працоўных гадзінаў. Так, ва ўзросце 14-16 гадоў можна працаваць да 4,5 гадзінаў штодня і не больш за 23 гадзіны на тыдзень. 16-18 гадовым 7 гадзінаў штодня і 35 на тыдзень. Цяпер на сайце службы занятасці можна знайсці 13 000 вакансій
для непаўналетніх. Напрыклад, цырульня ў Юліі ў Менску абяцае заробак ад 2500, а сетка рэстаранаў на фудкортах «Мама дома» шукае кухара-пачаткоўца, якому абяцаюць заробак ад 1800 рублёў на рукі. Больш варыянтаў працаўладкавання непаўналетніх знойдзеце на нашым сайце. Ірына Дарафейчук, Тэса Анейда, Белсат. Беларусы застаюцца другой паводле колькасці групай замежных працаўнікоў у Польшчы пасля украінцаў. Сведчыць галоўнае статыстычнае ўпраўленне нашых заходніх суседзяў. На канец 2025 года ў польскай эканоміцы былі заняты амаль 120 тысячаў беларускіх грамадзянаў. Пры гэтым Польшча рэзка скараціла колькасць выдачы візаў для працаўнікоў. Гэтак з 1 студзеня замежнікі атрымалі толькі 16 тысяч гэткіх візаў, што 8 разоў менш за аналагічны перыяд 2022 года. Разам з візамі скарацілася і колькасць выданых замежнікам дазволаў на працу. Паводле Міністэрства ўнутраных справаў Польшчы цяпер гэткія дакументы атрымліваюць толькі тыя іншаземцы, якія будуць рэальна прыносіць карысць польскай эканоміцы і якія не ўяўляюць пагрозы нацыянальнай бяспецы Польшчы. Ведамства адзначае, што дзякуючы ўведзеным захадам злоўжыванні і парушэнні ўжо знізіліся амаль на 70%. Сітуацыя з касцёлам у Чэрыкаве зайшла ў тупік. Будынак доўгія гады заставаўся занядбанай і ніхто ўсцяж не хоча яго рамантаваць. Дзяржава ківае на мясцовую каталіцкую парафію, парафія на дзяржаву. Гістарычны будынак, які першапачаткова быў касцёлам, а раней домам культуры, перадалі каталікам Чэрыкава яшчэ ў 2019 годзе. Тады ў іх было 20 чалавек, і яны збіраліся ажывіць каталіцкую дзейнасць у горадзе. Аднак іхная актыўнасць, наадварот, згасла. Паводле мясцовых жыхароў, за апошнія 3 гады яны наагул не правялі аніводнай службы. Тым часам будынак усё больш прыходзіў заняпад. Летась дзяржава нібыта пагадзілася забраць будынак на свой баланс, але толькі пасля таго, як каталіцкая парафія прывядзе яго да ладу. Да таго ж чэрыкаўская каталіцкая парафія не прайшла сёлетняй перарэгістрацыі, але тым не менш не была ліквідаваная. Маленькія населеныя пункты просто выміраюць, і сфарміраваць або пакінуць супольнасць любой канфесіі становіцца вельмі цяжка. А як мы ведаем, Магілёўшчына – гэта такі дэпрэсіўны рэгіён для ўсёй Беларусі, і такая сітуацыя, на жаль, характэрна для яго. Мы ведаем, як наша дзяржава ставіцца да ўвогуле розных і помнікаў архітэктуры, і розных будынкаў. Я мяркую, што, хутчэй за ўсё, чыноўнікі мясцовыя, як я ўжо казала, хацелі гэта проста прыстроіць, не атрымалася. 580 пакістанцаў не вярнуліся на радзіму пасля падарожжа ў Беларусь. Пра гэта заявіў генеральны дырэктар Федэральнага следчага агенцтва Пакістану Усман Анвар. На паседжанні камітэту ўнутраных справаў Пакістану, дзе была агучана інфармацыя, абмяркоўвалі нелегальную міграцыю з краіны. Паводле пакістанскіх уладаў, амаль 6 сотняў пакістанцаў прыехалі ў Беларусь не з працоўнымі, а з турыстычнымі візамі. І, хутчэй за ўсё, нелегальна выехалі ў Еўразвяз. Інфармацыя з'явілася на тле таго, што Беларусь усё яшчэ разлічвае прыняць да 150 тысяч пакістанцаў. Сёлета ў траўні Лукашенко нават падпісаў закон, які рэгулюе парадак прыезду працоўных з Пакістану. Новы ўрад Балгарыі пастанавіў спыніць вайсковую дапамогу ўкраіне. Міністр абароны Балгарыі Дмітр Стаянаў заявіў, што украінскаму войску цяпер патрэбныя людзі, а не ўзбраенне. У Сафіі лічаць, што дадатковая зброя не дапаможа урэгуляваць канфлікт і заклікаюць бакі пераходзіць да перамоваў. Нагадаем, ад пачатку вайны Балгарыя паспела перадаць Украіне 13 пакетаў вайсковай дапамогі, а больш міжнародных тэмаў у аглядзе Руслана Ігнатовіча. У ноч на 10 чэрвеня украінскія дроны і ракеты нанеслі маштабныя ўдары па расійскіх стратэгічных аб'ектах. Сярод цэляў Куйбышаўскі нафтаперапрацоўчы завод за 900 кіламетраў ад фронту, нафтавая інфраструктура ва Ўладзімірскім рэгіёне і танкер ценявога флоту ў Чорным моры. Асабліва ўвага да ўдару новымі украінскімі ракетамі «Фламінга» па вайсковым заводзе ў расійскіх Чэбаксарах. Гэтае прадпрыемства вырабляе навігацыю для ракетаў «Іскандер», «Калібр» і дронаў тыпу «Шагет». Электронныя кампаненты для заводу актыўна пастаўляюць беларускія падсанкцыйныя прадпрыемствы «Інтэграл» і «Планар».
ЗША нанеслі ўдары па Іране, як паведаміла цэнтральнае камандаванне амерыканскай арміі, гэта сталася прапарцыйным адказам на збіты напярэдадні над Хурмузскай пратокаю вайсковы верталёт ЗША «Апачы». Дональд Трамп пацвердзіў, што экіпаж застаўся жывы, аднак Злучаныя Штаты, цытата, былі абавязаныя жорстка адрэагаваць на агрэсію. У сваю чаргу Іран нанёс удары па амерыканскіх базах на Блізкім Усходзе. Цікава, што да гэтага інцыдэнту кіраўнік Белага дому быў больш аптымістычным. Раней ён заяўляў, што мірнае пагадненне наконт Ірану можа быць дасягнутае літаральна праз 2-3 дні, пасля чаго пратоку адразу адкрыюць. У аўторак сталіцу Паўночнай Ірландыі Белфаст ахапілі маштабныя антымігранцкія пратэсты. Яны працягваюцца і дагэтуль. Прычынаю стаўся жорсткі інцыдэнт напярэдадні. У панядзелак 30гадовы ўцякач з Судану з нажом напаў на мясцовага жыхара і на вачах відавочцаў спрабаваў адрэзаць сваю ахвяры галаву. Шакавальныя кадры расправы трапілі ў сеціва і выклікалі магутны выбух абурэння. У адказ сотні людзей у масках выйшлі на вуліцы гораду. Пратэстоўцы палілі аўтобусы і машыны, перакрылі дарогі і цалкам паралізавалі працу транспарту. Улады заклікаюць насельніцтва да спакою. Прэм'ер-міністр Вялікай Брытаніі Кір Стармер жорстка асудзіў як сам напад, так і гвалт на вуліцах. Суданскі мігрант арыштаваны за замах на забойства, а моцна парэзаны пацярпелы застаецца ў больніцы са шматлікімі траўмамі. Руслан Ігнатовіч, Белсат. І вяртаемся ў Беларусь. У Смалявіцкім раёне Меншыны з помпай адкрылі цэнтр тарфяной прамысловасці, дзе працаўнікі галіны будуць павышаць сваю кваліфікацыю. На тле выхвалянняў чыноўнікаў пра вялікую экспартную будучыню беларускіх грунтоў эколагі папярэджваюць пра сур'ёзныя наступствы, што нясе за сабою здабыча торфу. Уздзеянне на прыроду можа пазбавіць беларусаў вады, а гарады і вёскі накрыць пясчанымі бурамі. Падрабязней Зміцер Смак. Будынак цэнтру тарфяной прамысловасці пабудавалі ў выглядзе васьмікутніка. Звычайна так будуюць мячэці. Сэнсу сваёй задумы ўлады не раскрылі, але абяцалі, што месца для адмыслоўцаў будзе сакральным. Тут яны будуць вучыцца, як лепей здабываць грунт. Але галоўны слоган новага будынку «Мы саграваем будучыню» выйшаў двухсэнсоўным. Ці тое пра паліўныя брыкеты, што робяць з торфу, ці пра тарфяныя пажары, выкліканыя здабычай. Соответствует выбросам около 16,7 миллионов тонн СО2 в год, что сопоставимо с крупнейшими угольными электростанциями в Европейском Союзе, например. И это делает Беларусь одной из самых крупнейших в мире источников парниковых газов из деградированных болот. Для самой Беларусі гэта азначае засуху, абмяленне рэк, змяншэнне грунтовых водаў, раптоўных град ці празмерныя залевы. Ужо цяпер для поўдня краіны сталі звыклымі пясчаныя буры. Тым не менш, збаўляць тэмпы здабычы ўлады не збіраюцца. Акрамя Китаю, зацікаўленыя ў тарфяной прадукцыі краіны Еўропы. Перспектыва развіцця менавіта экспартнага кірунку для тарфяных грунтаў вельмі вялікая. Насамрэч, Беларусь цалкам саступіла экспартны рынок суседняй Латвіі, бо там працуюць паводле стандартаў еўразвязу і стараюцца рабіць стаўку не на колькасць здабытай сыравіны, а на якасць перапрацоўкі, каб карысная сумесь палепшала для фермераў глебу. Выходзіць, што Латвія здабывае ўдвая меней за Беларусь, а атрымлівае ад экспорту ў 18 разоў болей. Але трэба адзначыць, што больш за палову беларускага торфу застаецца ў краіне, ды ідзе на паліўныя брыкеты, што, са слова ўладаў, дапамагае ашчаджаць на газе. Аднак насамрэч шмат зарабіць на сапсаванай экалогіі не атрымліваецца. Прыбытак сферы ўсяго некалькі мільёнаў долараў. Если в начале 20 века у нас было 14,2% всей территории Беларуси заняты торфяными болотами, сейчас это сократилось на 50%. У Латвіі эколагі еўразвязу уважліва адсочваюць, каб пашкоджаную глебу потым аднаўлялі. Адмысловая праграма заваднення існуе і ў Беларусі, але Лукашенко патрабуе наадварот ізноў сушыць глебу. Для того, чтобы можно было распахивать эти площади. Не начнут работать траншеекопатели эти все. Всех посадить. Публично вас предупреждаю. Калі не атрымліваецца зменшыць шкоду для прыроды, то можна, прынамсі, зменшыць яе на паперы. У канцы красавіка ўрад Беларусі выдаў новы дакумент, якім скараціў зону шкоднага ўздзеяння тарфяных распрацовак з 6,5 до 1,5 кіламетра. На думку чыноўнікаў, гэта дазволіць плаціць менш кампенсацыяў за экалагічныя наступствы, а таму працаваць эфектыўней. Зміцер Смак, Белсат.
Глядзіш на тое, што вытвараюць улады ў Беларусі, і язык нават не паварочваецца, каб сказаць, што дзейнічаюць паводле прынцыпу «пасля нас хоць потоп». Прынцып застаецца той жа, а вось вады ўсё менш і менш. У аб'ектыве на сёння ўсё, болей навіна ў нашых сацыяльных сетках і на старонцы belsat.eu. Ну, інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакае студыя Белсат, якую мы правядзем разам з Віталём Бабіным. Ну што, Віталь, такія ў нас навіны, як на парахавой бочцы сядзіш. Можа, троху дадамо пазітыву ў нашай студыі? Я думаю, што без пазітыву не абыдземся сёння абавязкова, бо зададзімся важнымі пытаннямі, хто мы беларусы. Сёння праглядаемся да новага сацыялагічнага даследавання. Як у 2026 годзе беларусы бачаць сваё месца ў свеце, кім сябе лічаць, а таксама як ставяцца да суседзяў і свайго мінулага, цікавыя назіранні і, магчыма, дзесьці нечаканыя вынікі абмяркуем з адмысловым госцем студыі Белсат Філіпам Біканавым. Запрашаем. Ну і таксама запрашаем вас далучыцца да гэтага самага даследавання. Працуем у жывым эфіры студыі Белсат, і сёння у нас ёсць таксама адмысловае пытанне на тэму, якую мы ўжо анансавалі вам. Ведаеце, спадарства, пастаянна так толькі чуеш, што вось там адбылося апытанне, даследаванне, а калі уласна нас апытаюць? Не ведаю, як у вас, а вось я неяк на такія не трапляю, таму вось і падумалі, што вам таксама абавязкова трэба прайсці гэтае вось даследаванне і прапановуем уласна для галасавання падмурак беларускай нацыі. Гэта вось для вас асабіста, гэта полацкае княства, тураўскае, вось гэта вось усё. Альбо ўсё-такі вялікае княства літоўскае, ёсць яшчэ варыянт расійская імперія, ну і Савецкі Саюз. То бок на ўсе густы, калі ласка, галасуйце, вельмі цікава паглядзець, хто ж нашы гледачы і глядачкі. Ну і, власна, наша галоўная тэма ў студыі Белсат. Беларусы часцей звязваюць сваю нацыянальную ідэнтычнасць з гісторыяй Вялікага княства літоўскага, чым з часамі расійскай імперыі. Такія вынікі новага даследавання нацыянальнай ідэнтычнасці, праведзенага экспертамі Сівіта інстытуту. Ну і каго беларусы лічаць найбліжэйшымі суседзьмі, ці адносяць сябе да еўрапейцаў, і што яшчэ паказала апытанне, давайте разам зірнем у невялічкім сюжэце. Даследаванне правялі сёлета ў сакавіку і красавіку. Онлайн апыталі больш за 800 жыхароў Беларусі. Паводле вынікаў, 32% рэспандэнтаў лічаць важную частку беларускай ідэнтычнасці спадчыну Вялікага княства літоўскага. Для параўнання, пра мінулае ў складзе расійскай імперыі узгадалі толькі 23% апытаных. Пры гэтым большасць беларусаў, 87%, адносяць сябе да славянаў. Даследнікі адзначаюць, сучасныя беларусы найчасцей успрымаюць сваю краіну як частку ўсходнееўрапейскай культурнай прасторы. Яшчэ адна выснова: найбольшай групай у беларускім грамадстве застаюцца так званыя абыякавыя беларусы. Іх каля траціны ўсіх апытаных. А вось людзей з выразна праяўленай нацыянальнай пазіцыяй даследнікі налічылі каля 11%. На думку аўтараў даследавання, Беларусь і сёння застаецца на скрыжаванні еўрапейскай і ўсходняй культурных традыцыяў. Аднак усё больш беларусаў звязваюць сваю ідэнтычнасць менавіта з еўрапейскай гістарычнай спадчынай. На сувязі адзін з аўтараў гэтага даследавання, гэтай прэзентацыі, Філіп Біканаў, сацыолог. Добрый вечар, Філіп, дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Добрый вечар. Валер, Віталь, добрый вечар. Наколькі вашае даследаванне ввогуле можа адлюстроўваць рэальны партрэт беларусаў? Ну, вось ёсць, напрыклад, там дэмакратычная супольнасць, якая малюе нам беларуса, які паўстаў у 2020 годзе супраць дыктатуры, абудзілася беларуская нацыя, і беларускія ўлады, так званыя, якія малююць нам пастаянна вобраз такіх памяркоўных, которые за адзінства, которые за чырвона-зялёны сцяг і за спакой у рэгіёне, супраць вайны. Вы што думаеце?
Ну, глядзіце, па-першае, я вось калі ў падводцы, вось якую вы толькі што паказвалі, пачуў, што у нас беларусаў з ярка праяўленай нацыянальнай пазіцыяй усяго 11%, згодна з даследаваннем. Вось тут я бы не пагадзіўся нават з вами, таму што гэта неправда, гэта неправільна. Беларусы гэта даволі добра сфармаваная нацыя, даволі гордая нацыя. Усе добра асведамляюць, што яны беларусы, што яны не расіяне, што яны асобныя ад іншых народаў, могуць сабе адабасобіць ад усіх астатніх. Вось у нас просто в Украине есть конкуренция того, что мы называем национальными проектами. И даследование менавіта вось 11 людей, яким 11% апытаных, яким бліжэй некаторыя рэчы, якія з'яўляюцца асноўнымі для того, что мы называем национально-романтычны национальный проект, бел-чырвона-белый, так для простоты, скажем. БЧБшники их называете, так? Что-что? Ну, часамі вось прапаганда дзяржаўная называе іх БЧБшнікамі, там, змагарамі, вось так. Не, ну, слухайце, дзяржаўная прапаганда шмат чаго кажа. Я бы уже не стал называть, ну, не стал так кидаться слюрам вось таким. Мы у даследавання называем гэтых людзей свядомымі. Гэтая назва, дарэчы, яна з намі яшчэ з першай хвалі гэтага даследавання 2020-го, і тут таксама, ну, таму што гэтае слова свядомае таксама так прапаганда ў якасці слюра выкарыстоўвае, для нас гэта не так. Мы у тым годзе рабілі такую інтэрпрэтацыю, таму што нам падалося, што менавіта такі варыянт беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці і такі варыянт каштоўнасцяў і поглядаў на беларушчыну, і он патрабуе ва ўмовах лукашэнкаўскай Беларусі пэўных дадатковых высілкаў, патрапіць у пэўныя колы, прачытаць пэўныя кнігі і гэтак далей, і таму вось гэтую назву вырашылі захаваць у якасці назвы гэтага сегменту. Але генеральна адказваючы на ваше пытанне, тут я думаю, што у нас даволі добрая карціна менавіта гарадскога насельніцтва Беларусі атрымалася за пэўнымі вынікамі, пра якія мы празрыста кажам, што гэта ўсё ж такі было онлайн апытанне. Мы не бачылі сельскае насельніцтва ўвогуле, мы не бачылі насельніцтва з гарадоў менш за 20 тысяч, мы не бралі ў выбарку больш сталыя ўзроставыя групы, мы не бралі людзей старэйшых за 65 год. То бок тут у нас пэўныя адрозненні ад такой сукупнасці беларусаў, якія жывуць у Беларусі, ну, вядома, будуць. Гэта абумоўлена тым, што даследаваць з-за межаў краіны, да і ўвогуле нават у сярэдзіне краіны даволі складана, таму што, ну, доступ да рэспандэнтаў абмежаваны, дзяржава не хоча, каб такія даследаванні праходзілі, ну, і стварае пэўныя бар'еры для ўсіх. Вось таму, ну, гэта найлепшае з таго, што ў нас ёсць. Мы разумеем, як гэтыя даныя адрозніваюцца ад рэчаіснасці. Мы не першы год гэта робім, і таму вось калі мы проста празрыста кажам пра пэўныя ліміты, з якімі мы сутыкаемся, я думаю, што мы можам даволі спакойна апераваць гэтым даследаваннем. Філіп, ну, мне здаецца, не варта... Ўсё так больш-менш ёсць. Філіп, мне здаецца, все-таки не варта пасыпаць галаву попелам наконт таго, што не дабраліся да вяскоўцаў, да жыхароў мястэчак. Усё-таки все мы ведаем, што змены ў краінах, рэвалюцыі, калі хочаце, адбываюцца найперш у буйных гарадах, па-другое, сельскае насельніцтва. Это даволі невялікая частка беларускага грамадства. Так што это не самае страшнае. Але ўсё-таки вось наконт таго, што беларусы застаюцца нацыі з даволі выразным такім партрэтам пра беларускія. Вялікае княства літоўскае абыходзіць па ўсіх фронтах расійскую імперыю, гэтак далей. На вашу думку, гэта вынік чаго? Гэта вынік вось таго невялікага перыяду нацыянальна арыентаванай адукацыі, который у нас яшчэ быў у 90-х і дзе-нідзе захаваўся дасюль, паступова змяншаўся, альбо ёсць нейкія іншыя прычыны, на вашу думку, чаму беларусы вось маюць, захоўваюць гэтую свядомасць, нягледзячы на ўсё мацнейшую прапаганду як Лукашэнкі, гэтак і Расіі? Ну, глядзіце, перш за ўсё, я думаю, што гэта трэба разумець, што беларусы ўжо з 1991 году 35 ці ўжо 36
Заўсёды для мяне гэта складана. Ну, больш за 35 гадоў ужо жывуць у сваёй незалежнай краіне, нацыянальнай краіне, якая называецца Беларусь, якая кажа, што вось яна нацыянальны дом для беларусаў. У гэтай краіне 35 год ёсць асобная ад Расіі адукацыя, ёсць асобны ад Расіі гістарычны наратыў, які, ну, змяняецца, апошнія гады змяняецца, можа, не ў той бок, які падабаецца вось людзям з нацыянальным, з людзям, якім падабаецца нацыянальна-рамантычны праект, ну, і ўвогуле такі больш схіляецца да таго, каб сказаць, што беларусы заўсёды там былі прарасійскія, разам з расіянамі, браты, ўсё такое, але нават у такім фармаце беларусы гэта асобная нацыя. Культуру, ну, гісторыю пра ВКЛ ніхто з падручнікаў, я так разумею, не выкрасліў. 30 год людзі адукаваліся, 30 год людзі сталелі, нараджаліся ў незалежнай краіне. Ну і так працуюць проста нацыянальныя дзяржавы, што яны фармуюць свядомасць людзей, якія ў іх нарадзіліся, якія ў іх адукаваліся, якія ў іх жывуць, што вось яны усведамляюць сабе як грамадзян менавіта вось сваёй краіны, адрозных ад расіян. Напрыклад. А чаму разам з тым, сыходзячы з гэтага даследавання, сцвярджаецца, што ажно там 41% мяркуе, што савецкае мінулае гэта тое, што можа аб'ядноўваць. Таксама неяк цяжка патлумачыць, чаму такі вялікі адсотак. На самой справе я бы не сказаў, што гэта даволі цяжка, і адсотак на самой справе не такі вялікі. Вось, глядзіце, у нас другі нацыянальны наратыў, які, я так разумею, пасля, ну, ён і до 2020 году, ён хіба не быў выразна сфармаваны людзьмі, якія кіруюць краінай, але пасля 2020 яны вось больш укладаюцца менавіта ў нешта больш паслядоўнае з пытанняў ідэалогіі, нацыянальнага будаўніцтва, вось, і вось гэты другі наратыў мы называем у даследаванні беларуска-савецкім. Ён менавіта кажа пра тое, пра савецкае мінулае, як пра даволі важную частку беларускай гісторыі, такі камень, з якога вось Беларусь вось пачалася, напрыклад, перамога гэта іх рэчы вось у другой сусветнай вайне, удзел беларускага народу ў гэтай вайне, пэўныя, ну і гэты нацыянальны наратыў, ён не разглядае савецкае мінулае як нешта кепскае. Даволі багата сярод беларусаў тых, каму гэты наратыў блізкі. Гэта таксама невялічкая памылка у вас у падводцы была, абыякавыя гэты другі сегмент у нашым даследаванні па памерах. Першы ўсё ж такі савецкія. Іх больш. І гэтыя людзі, вось ім не падаецца савецкае мінулае нечым адназначна кепскім. І яно можа аб'ядноўваць, на іх думку, таму што, ну, беларусы змагаліся супраць нацызму і перамаглі. Таму што савецкае мінулае, яно было накіраванае, ну, хоць бы так, ну, у памяці людзей, можа быць, у памяці гэтых канкрэтных людзей, на тое, каб палепшыць жыццё тых, хто жыў у гэтай дзяржаве, і што там былі пэўныя рэчы, якія былі добрыя. Гэта неадназначна кепскі канструкт савецкасці, савецкае мінулае для значнай долі беларусаў. І таму мяне зусім не здзіўляе тое, што мы бачым у даследаванні вось такія працэнты, такія лічбы адказаў пра беларускае мінулае як магчымы фактар аб'яднання для ўсіх беларусаў. Філіп, вы ведаеце... Гэта нават не так багата, гэта нават не палова. Ну, разам з гэтым я нават дадам вось яшчэ одно тлумачэнне, чаму і савецкі перыяд не так дрэнна ўспрымаецца. Хаця б взять тое, што становішча беларускай мовы, хоць і не мела она тады дзяржаўнага статусу ў БССР, але становішча было лепей, чым у цяперашняй Беларусі пад Лукашэнкам. Між тым, ведаеце, Філіпе, вось мне вельмі падабаецца назіраць, як беларусы з розных нацыянальных праектаў, канструктаў, і беларускамоўныя, і расейскамоўныя, усялякія, дружна насыпаюць расейцам у сацыяльных сетках за Беларусію. І ўсе як адзін кажуць «Беларусь, а не Беларусі». Ці можам мы вось з гэтага назірання зрабіць выснову, што ж нас, усіх беларусаў, гэткіх розных абсалютна, задзіночвае?
З гэтага назірання хіба не можам, таму што Расія гэта самы палярызуючы, адзін з найбольш палярызуючых фактараў у беларускай сацыяльнай рэальнасці, вось таму што людзі з поглядамі больш бел-чырвона-белымі ставяцца да Расіі рэзка адмоўна. Людзі з поглядамі больш, менш бел-чырвона-белымі, давайте так скажем, уже, каб не казаць, там больш чырвона-зелёнымі, ставяцца да Расіі больш, больш прыязна. І таму я б тут казаў про нешта, што беларусаў аб'ядноўвае, я б хутчэй казаў пра нейкія сапраўды агульныя для Беларусі рэчы. Напрыклад, незалежнасць Беларусі. Вось усе разумеюць, што Беларусь гэта незалежная краіна. Усе разумеюць, што ніхто не хоча, каб гэтая краіна знікла, каб яна стала часткай Расіі, напрыклад. Пра беларускую мову таксама можна сказаць, таму што, нягледзячы на тое, што для беларуска-савецкага кластера, які мы вылучаем, беларуская мова не з'яўляецца такім супер, настолькі ж істотным слупом беларускай ідэнтычнасці, як для свядомага сегмента, так гэта ўсё адно каштоўнасць. І вы даволі трапна казалі, я думаю, пра Савецкі Саюз і пра беларускую мову ў ім, таму што там беларуска-савецкі нацыянальны наратыў, ён не супраць беларускай мовы, напрыклад. Гэтым людзям беларуская мова даволі падабаецца, яна для іх даволі каштоўная рэч. Гэта не прадмет даследавання менавіта гэтага году, але у папярэднія гады мы вывучалі, мы ставілі перад сабой задачу вывучыць стаўленне да беларускай мовы і яе ролі ў беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці. Беларуская мова з'яўляецца каштоўнасцю такой безумоўнай для значнай большасці беларусаў. Нават нягледзячы на тое, што яна ў жыцці амаль не ўжываецца большасцю. Але беларусы будуць дужа расчараваныя, і для іх дужа важна беларускую мову не страціць, таму што беларуская мова, яны усе, нават тых, хто і не карыстуюцца, яны усведамляюць, што гэта тое, што адрознівае Беларусь ад іншых, у тым ліку ад расейцаў, напрыклад. А стаўленне да рускіх такое, пра якое вы кажаце, і пра расіян, гэта даволі цікавая сітуацыя, таму што яно даволі такое шматслойнае. Беларусы бачаць расейцаў як адзін з найбліжэйшых да сабе народаў. Мы разам з украінцамі і беларусы і рускія, беларусы памяшчаюць сябе украінцаў і рускіх у адзін такі кластер, найбольш блізкіх да сабе адзін да аднаго народу, тое, што мы называем усходнеславянскія народы, і падкрэсліваюць гэтую блізасць ўсё адно. І у розных даследаваннях, і ў нашым, і ў іншых, напрыклад, беларускі трекер перамен, дзе замяраецца сацыяльная дыстанцыя да розных сацыяльных груп і народаў, дыстанцыя паміж беларусамі і расіянамі, яна даволі нізкая. І ёсць яшчэ адно даследаванне, выкананае для бюро, дзе вывучалася стаўленне да працоўных мігрантаў, напрыклад, і працоўныя мігранты з Расіі гэта найбольш пажаданыя працоўныя мігранты з усіх, якія мы там прапанавалі. Але ёсць пэўная напружанасць, якая ўзмацняецца па меры таго, як усё больш і больш расіянаў трапляе ў беларускую паўсядзённасць. І гэтая напружанасць, яна даволі відавочная, яе можна назіраць у сацыяльных сетках, яе і у нас у даследаванні мы таксама назіралі, таму што калі мы размаўлялі з беларусамі пра расіян, не падабаецца беларусам, што расіяне з пагардай ставяцца да беларусаў. З высокай нейкай пазіцыі, такой, я думаю, што можна гэта казаць пра гэта, как самі нашыя удзельнікі даследаванняў пра гэта так не кажуць, але гэта такі імперскі погляд старэйшага брата на малодшага брата. Гэта не падабаецца. І пэўныя рысы, якія прыпісваюць расіянам беларусы, гэта такая пагардлівасць, некая злосць. Я думаю, што гэта такая спроба беларусаў сабе ўсё ж неяк адакрэміць, абасобіць ад расіян нават у такім полі, нават у сімвалічным. Што ж, можна толькі канстатаваць, што эпоха старэйшага брата незваротна мінула, і таму дзякую вам і за сённяшнюю размову, а таксама за гэткае пазітыўнае даследаванне. А мы, спадарства, нагадаем, Філіп Біканаў, сацыёлаг, быў з намі на відэасувязі. Дзякуй вялікі. Дзякуй.
Ну і што, і я, можа, тады адразу атаб'юся на наше апытанне, у которым яшчэ можна працягваць удзельнічаць. Нашыя гледачы цалкам пацвярджаюць і нават яшчэ больш узмацняюць высновы вось нашай папярэдняй размовы. Падмурак беларускай нацыі – гэта 78% Вялікае княства Літоўскае, яшчэ 20% Полацкае княства, то бок Расійская імперія, Савецкі Саюз па 1%, это статыстычная памылка. Вось пазітыў, пра які марыцца і хочацца ведаць гаспадарства, калі вядзеш аб'ектыў з навінамі, якія ёсць. Зрэшты, расійская гібридная агрэсія застаецца адной з галоўных пагрозаў для бяспекі не толькі Беларусі, але і Еўропы. У Еўрапарламенце прайшла канферэнцыя, прысвечаная супрацьдзеянню дэзінфармацыі, кібератакам і палітычнаму ўплыву карабля. Ну і асобную увагу удзельнікі надалі досведу Беларусі і Украіны. Таксама абмеркавалі ўзмацненне еўрапейскай бяспекі. Пра вынікі канферэнцыі мы коратка паразмаўлялі з яе удзельнікам, палітыкам Віталём Рымашэўскім. Беларусь зараз з'яўляецца з аднаго боку. Беларускія ўлады з'яўляюцца саўдзельнікам пуцінскай агрэсіі супраць Украіны і саўдзельнікам гібридных атак супраць Еўропы, а з іншага боку Беларусь і беларуская грамадзянская супольнасць з'яўляецца ахвярамі гэтых атак. І беларусы ўнутры краіны супраціўляюцца. Гэта вельмі важна ведаць і чуць еўрапейцам, што беларусы адстойваюць сваю ідэнтычнасць, сваю незалежнасць, што яны вальчаць, яны змагаюцца ўнутры Беларусі супраць расійскага ўплыва ўнутры краіны. І вельмі важна, каб гэты досвед Беларусі быў уключаны ў еўрапейскую стратэгію, каб еўрапейцы разумелі, што беларусы змагаюцца, ім патрэбна падтрымка і ўключаліся ў змагання, нарэшце, з Кремлем за Беларусь. Ну і другі важны пасыл у тым, што Кремль сёння выкарыстоўвае розныя ўзроўні. Гэта не толькі спецслужбы, яны выкарыстоўваюць грамадскую супольнасць еўрапейскага звяза, медыа, выкарыстоўваюць рэлігію, выкарыстоўваюць маладзёвыя арганізацыі, бізнес, і адказ еўрапейскі звяз мусіць фармаваць на вось усіх гэтых узроўнях. Это значыць, што трэба ўключаць не толькі Міністэрства абароны еўрапейскага звяза альбо палітычны ўзровень, але таксама трэба даваць супольны адказ разам з цэрквамі еўрапейскімі, разам з грамадзянскай супольнасцю еўрапейскім. Бо сёння пуцінскі рэжым спрабуе выкарыстаць самыя розныя каналы, і пад атакай знаходзяцца не толькі грамадства Беларусі альбо Украіны, альбо Грузіі, Арменіі, Малдовы, але таксама і само грамадства ўнутры еўрапейскага звязу. Гаспадарства, дзякуй вялікі за вашу увагу, за ваши каментары под нашай онлайн-трансляцыю ў Ютубе. Мы з Валерай ўсё чытаем, ўсё бачым. Вельмі прыемныя ваши кампліменты. Так, вяртаем іх вам. Нашим глядачкам Белсату. Ну і да тэмы, якая, напэўна, шмат каго цікавіць, бо ўжо заўтра ў ЗША, Канадзе і Мексіцы стартуе мундыяль, галоўная футбольная падзея чатырохгоддзя. Упершыню ў гісторыі за трафей будуць змагацца адразу 48 нацыянальных зборных, а заўзятараў чакаюць больш за 100 матчаў. Хто лічыцца фаварытам і чым гэты мундыяль ужо ўвайшоў у гісторыю, глядзім наступны невялічкі сюжэт. Чэмпіянат свету 2026 стане самым маштабным за ўсю гісторыю футболу. Змяніўся і фармат спаборніцтваў. Цяпер у плэй-офф выйдуць адразу 32 каманды. Таму шансы працягнуць барацьбу атрымаюць нават некаторыя зборныя, што фінішуюць у сваіх групах трэцімі. Сярод галоўных фаварытаў букмекеры называюць дзейных чэмпіёнаў планеты – Аргентыну, а таксама Францыю, Іспанію, Англію і Бразілію. Асобная ўвага да Ліёнеля Мессі і Крыштіяну Роналду. Для дзвюх легендаў сусветнага футболу гэты мундыяль, магчыма, стане апошнім у кар'еры. Сёлета на турніры будуць і некалькі дэбютантаў. Упершыню на чэмпіянат свету прабілася зборная Узбекістану, а таксама шэраг экзатычных камандаў з розных рэгіёнаў планеты. А вось чатырохразовых уладальнікаў золата мундыялю Італіі на турніры не будзе ўжо трэці раз запар. Арганізатары чакаюць мільёны заўзятараў з усяго свету, а сам турнір ужо называюць самым дарагім і самым камерцыйна паспяховым у гісторыі футболу. Фінальны матч адбудзецца 19 ліпеня у амерыканскім штаце Нью-Джерсі. Гульню прыме арэна MetLife Stadium, якая змяшчае больш за 82 тысячы гледачоў. Ну што ж, да нашага эфіру далучаецца яшчэ адзін прыгожы і разумны вядоўца, наш калега, таксама спартовыя блогеры, аўтар YouTube-каналу «Чеснок» Ярослав Пісаренко. Ярославе, вітаем цябе. Добрый вечер.
Добрый вечер, студыя, добрый вечер, гледачы. Яшчэ чэмпіянат свету па футболе не пачаўся. Заўтра першы матч вечарам паміж Мексікай і Паўднёва-Афрыканскай Рэспублікай. Аднак ужо ёсць пэўныя скандалы. Да прыкладу, Злучаныя Штаты не пусцілі аднаго з афрыканскіх суддзяў вядомых. І тут пытанне, наколькі шмат будзе палітыкі на гэтым мундыяле, улічваючы, што частка матчаў будзе адбывацца ў Злучаных Штатах. І Дональд Трамп, канешне, захоча таксама нейкі ўдзел прыняць у гэтым чэмпіянаце. Ну, там, па-першае, не нейкі ўдзел. Там такі, ведаеце, ўжо, мне падаецца, даволі вялікі ўдзел Дональд Трамп спрабуе прымаць. Наконт палітыкі, я, ведаеце, 4 гады таму, калі быў чэмпіянат свету ў Катары, я думаю, што вось там шмат палітыкі, але чамусьці падаецца, што вось гэты чэмпіянат свету, ён будзе рэкордным, бо і каманда Ірана, і, ведаеце, ввогуле уплыў Дональда Трампа і яго вось гэтыя сувязі з крынжом. Ведаеце, можа, для беларусаў, не ведаю, гэта... Ну, трэба засяродзіцца на сваіх фаварытах, аднак не ўдзельнічаюць у чэмпіянаце свеце па футболу нашыя суседзі, перадусім Украіна і Грузія. Ну, в прынцыпе, тыя краіны, за якія беларусы раней заўзелі на такіх чэмпіянатах. Таксама, адпаведна, няма нейкага канкрэтнага, можа быць, месца, дзе маглі б глядзець гэтыя усе футбольныя самыя матчы. На каго можна ставіць? Бо ведаем, што ўпершыню, напрыклад, Узбекістан так патрапіў цяпер, і в прынцыпе можна за іх таксама. Ну, ставіць, ну, тут быў сюжэт перад маім уключэннем, і там у цэлым, да, усіх фаварытах называлі наконт Узбекістана. Гэта сапраўды вельмі клёвая гісторыя, калі футбаліст, які гуляў на стадыёне імя Сімашка, ведаеце, да, там вось ДОСАФ, да, людзі здаюць на права, і побач з ім футбольны стадыён, і вось з гэтага стадыёна хлопец з транзітам праз Францыю трапляе на Этихад стадыум, гуляе ў Манчестер Сіці і едзе на чэмпіянат свету. Гэта вельмі клёвая гісторыя, таму, ну, чаму б не сачыць за Узбекістанам, але ўвогуле, я думаю, беларусам будзе на каго паглядзець, і самае галоўнае, беларусам будзе з кім паглядзець футбол, бо я тут скарыстаюся гэтай магчымасцю, што мы з Сашам Вулінам будзем каментаваць матчы гэтага чэмпіянату свету і будзем рабіць вялікае, нават скажу, шоу на фінал чэмпіянату свету, таму там пішыце ў інстаграме, хутка вельмі будзе інфармацыя па фінале. Ярославе, матчы і групы. Ярославе, а у цябе фаварыты якія на гэтым мундыяле? Ой, я буду гістарычна заўзець за зборную Англіі і гістарычна буду незадаволены, таму што каманда недзе ў плэй-оф, там, не ведаю, у чвэрцьфінале, у паўфінале, думаю, 0-0 па пенальці адляціць ад умоўных партугальцаў. На жаль, але... Конечно, шмат за кім можна будзе паназіраць, бо, ведаеце, тут будзе, я думаю, вельмі драматычны чэмпіянат свету. Гэта сканчэнне, я думаю, ўжо ў поўнай меры сканчэнне эпохі, эры Месі і Роналду. Я думаю, што гэтыя гульцы ўжо там... Ну, яны ўжо відавочна, да, не ў сваіх праймах знаходзяцца, але я думаю, пасля гэтага чэмпіянату свету ну, все ж такі, можа і скончыць нават кар'ера. Таксама Лука Модрыч, напэўна, для яго гэта будзе апошні ўжо, ну да, ўжо апошні чэмпіянат свету. Ман Нойер, то бок, ведаеце, сыходзіць такая ў пэўным сэнсе эпоха, ну, можа быць, у сучасным футболе самая уплывовая, самая маштабная. Вось, таму, ну, і ведаеце, увогуле на каго паглядзець, там вось адкрываеце проста вось групы чэмпіянат свету, бярэм падручнік па геаграфіі і глядзім, хто там іграе, бо сапраўды столькі розных, да, краін, ну, яшчэ, конечно же, не было на чэмпіянатах свету. Та трэба браць, я думаю, адпачынак на цэлы месяц, каб, ну, проста сядзець і глядзець гэтыя матчы, якія будуць ісці нон-стоп. Разам з тым, амерыканцы вельмі любяць шоу, і з гэтага чэмпіянату, напэўна, таксама зробяць шоу. Ведаю, што, напрыклад, паміж таймамі часамі будуць 45-хвілінныя перапынкі, нават не 15-хвілінныя, падчас якіх могуць выступаць нейкія зоркі, там, шоу-бізнеса і гэтак далей. Ці гэта не ператворыць нейкі, ну, як бы спартовае свята ў нешта іншае?
Ну, слухайте, конечно, я думаю, для таких класічных аматараў футболу гэта будзе пэўны культурны шок, бо ніколі такога не было. Мы глядзім на рэкламу піва і гульнявых кансоляў у перапынку паміж футболам. Чыпсы яшчэ. А тут будзе выходзіць там, не ведаю, там Рыанна ці яшчэ нехта спяваць. Будзе вельмі дзіўна і тым больш столькі часу паміж таймамі. Але, напрыклад, калі мы возьмем там супербол амерыканскі, гэта сапраўды шоу топ-левела, і вось мне падаецца, нават у свеце абмяркоўваюць не сколькі там вынікі гэтага супербола, сколькі вось той выступ, які быў у перапынку. Таму, можа, гэта і будзе цікава, але трэба будзе паглядзець, як гэта будзе ўвогуле выглядаць. Мне падаецца, канешне, што вось такі доўгі перапынак для заўзятараў, там ужо можна, калі ты ў нейкім пабе глядзіш футбол, можна ўжо да другога тайма і не даплыць. Яраславе, да якіх нечаканасцяў варта рыхтавацца беларускім, увогуле еўрапейскім гледачам, улічваючы, што розніца ў часе вялікая, ці не атрымаецца так, што в пабе-то асабліва не пасядзіш у 4 гадзіны раніцы альбо 3 гадзіны ночы, альбо, магчыма, нейкія іншыя нечаканасці. Той жа Дональд Трамп выбежыць там в фінале і забярэ сабе мячык, ён любіць такія эпахальныя падарункі. Ты як прагназуеш, да чаго рыхтавацца? Ведаеце, я вось хацеў адразу пагартаваць, што з нечаканасцяў можа быць толькі перамога зборнай Англіі. Але, калі вось вы сказалі пра Дональда Трампа, не ведаю, я насамрэч нават крыху баюся, што гэта сапраўды ператворыцца ў нейкі такое крынж-шоу, дзе Дональд Трамп будзе выходзіць там, махаць гэтым кубкам свету перад камерамі. Спадзяюся, што гэтага не будзе, але, зноў-такі, вось тое, як набліжаны Джані Інфанціна, гэта прэзідэнт ФІФА, да Дональда Трампа, і як яны там пастаянна там ходзяць і сустракаюцца нават па-за нейкім там футбольнымі івентамі. Нібыта так, Дональд Трамп будзе зрабіць гэтага шоу, а шоу ён рабіць умее, і, дзе тут, на жаль, так не ў добрым сэнсе. З нечаканасцяў, наконт матчаў позняй ноччу, гэта, канешне, можа нанесці пэўны удар па дачнаму сезону беларускаму. А так, кажа, паглядзім. Адразу 3 краіны прымаюць чэмпіянат свету: Канада, Мексіка і Злучаныя Штаты. На твой погляд, ці гэтыя краіны нейкім чынам будуць спаборнічаць паміж сабой, хто забяспечыць лепшую, напрыклад, там сістэму аховы, так, заўзятараў і тых, хто прыйдзе на гэтыя матчы? Ці, можа быць, хтосьці прадставіць асобную нейкую праграму перад самым матчам? Як это можа выглядаць? Бо ведаем, што амерыканцы ва ўсім хочуць быць першымі, а ўлічваючы досыць такія напружаныя стасункі паміж адміністрацыяй Трампа з кіраўніцтвам Мексікі і Канады, ці можа гэта быць так відавочна? Не ведаю. Я, конечно, можа, не прям так, не такі, не ведаю, там, палітолог па вось гэтай паўночнай Амерыцы, але мне падаецца, што там умоўная Канады не цікава ўвогуле гэта нейкае спаборніцтва са штатамі, хто лепей прыме вось гэтыя матчы і гэтак далей. Таму не ведаю тут нават, што сказаць. Думаю, што толькі штаты, ведаеце, бо нават калі кажам пра нейкае шоу, бачна, як добра штаты рыхтаваліся да гэтага чэмпіянату свету, бо нават сама гэтая ідэя запрасіць Месі гуляць у Маямі, гэта таксама ў пэўным сэнсе так прыцягнуць увагу да футбола у Амерыцы паўночнай. То бок, мне падаецца, гэта акурат было зроблена пад чэмпіянат свету. Таму, ў пэўным сэнсе, канешне, загадзя падрыхтаваліся амерыканцы.
Ну, толькі там, конечно, цікава, да якога футбола прыцягваць увагу, улічваючы, што ў Адзіночных Штатах там свая рэлігія, амерыканскі футбол, які ну, абсалютна іншая гульня. Між тым, калі вяртацца ўсё-такі да беларусаў, дзе, што, як глядзець беларусам у Беларусі, беларусам у замежжы, гэта толькі кіравацца на дуэт Пісаренка і Вулін, ці штосьці яшчэ можаш параіць? Слухайте, ну, конечно, беларусы, якія жывуць у Варшаве, яны могуць і паглядзець футбол, і групы, і плэй-офф, будзем пэўныя матчы каментаваць па-беларуску, як заўсёды, як вы любіце. Вось, таму сачыце за нашым інстаграмам, фінал будзе топ асобнае шоу, а наконт беларусаў, якія жывуць у Беларусі, то дзяржаўнае тэлебачанне будзе трансляваць матчы чэмпіянату Беларусі. Уже была такая навіна. І ну, тут, я думаю, не трэба ніяк дзівіцца, бо 2 гады таму Еўра таксама спакойненька показалі. І можа там, не ведаю, можа будуць нейкія яшчэ шоу, патопчуць чарговы раз газончык стадыён Дынама. Вось, і будзе там, можа, таксама нейкае шоу. Ну, але гэтага я, скажу шчыра, дакладна не ведаю. Ну што ж, гэта так ці інакш добрыя навіны ўсім футболу. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Ярослав Пісаренка, спартовы блогер, YouTube-канал Чеснок быў з намі на відэасувязі. А ты, Віталій, не думай нават пра месяц адпачынку. Я не думаю. Закидваеш ты тут Я думаю, дзе знайсці час, каб паглядзець колькі матчаў падчас гэтага чэмпіянату. І пераходзім да нашай сталай рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў», якую мы рыхтуем з рэдакцыі БГ Медыа. Жыхары вёскі Вярхоўка ў Маладзечанскім раёне паскардзіліся на суседа, які выкарыстаў старыя аўтамабільныя шыны для умацавання канавы каля свайго участку. Ну і пасля звароту ў СМІ сітуацыяй зацікавіліся эколагі. Цяпер мужчыну можа пагражаць штраф, а гісторыя выклікала дыскусію, дзе сканчаецца гаспадарлівасць і пачынаецца, уласна, парушэнне закону. Каля дарогі ў вёсцы Вярхоўка з'явілася незвычайная канструкцыя са старых аўтамабільных шынаў. Паводле мясцовых жыхароў, іх выкарыстаў адзін з суседзяў, каб умацаваць край канавы і абараніць участак ад размывання вадой. Аднак гэткае рашэнне спадабалася не ўсім. Частка вяскоўцаў палічыла, што пакрышкі псуюць выгляд тэрыторыі і могуць нанесці шкоду навакольнаму асяроддзю. У раённай інспекцыі прыродных рэсурсаў заявілі, што выкарыстаныя шыны адносяцца да адкідаў. Размяшчэнне іх на землях агульнага карыстання супярэчыць правілам добраўпарадкавання. За такое парушэнне фізічнай асобе можа пагражаць штраф да 1350 рублёў. А тым часам жыхары Віцебску апублікавалі ў адным з гарадскіх паблікаў відэа са скаргаю на затапленне падвалу ў доме нумар 13 на вуліцы Касманаўтаў. Гаворка ідзе пра будынак 1965 года пабудовы. Людзі кажуць, што ў пад'ездзе стаіць моцна непрыемны смурод, а праблема не развязваецца ўжо працяглы час. Аўтары відэа звязваюць сітуацыю капітальнага рамонту і просяць прыцягнуць увагу да праблемы. Непрыемны смурод, наракаюць яны, адчуваецца не толькі ўнізе, але і на верхніх паверхах будынку. Ну і жыхары цвердзяць, што рэгулярна плацяць за жыллёва-камунальныя паслугі, аднак капітальнага рамонту сцяж не дачакаліся. І ў каментарах пад відэа віцебічы паведамляюць, што падобныя праблемы ёсць і ў іншых дамах гораду. Ну а далей фактычна анекдот ад камунальнікаў з Воршы. Там новы пешаходны пераход стаў тэмай для жартаў і абурэння. У сацыяльных сетках каля крамы Грошык у раёне рамзавода дарожныя службы усталявалі светафоры і нанеслі свежую разметку. Відэа з незвычайным пераходам хутка разышлося па інтэрнэце і выклікала дыскусію пра якасць гарадскога добраўпарадкавання. Ну і ў каментарах меркаванні падзяліліся. Адны лічаць, што праца яшчэ не завершана і дарожнікі папросту не паспелі добра ўпарадкаваць тэрыторыю цалкам. Іншыя ж задаюцца пытаннем, чаму пераход адкрылі раней, чым стварылі неабходную інфраструктуру для мінакоў. Это Орша, ремзавод, магазин Грошек. Поставили светофоры и сделали вот такой пешеходный переход прямо в столбы. Ни тротуара для прохода, и на той стороне бордюр.
Но главное, что светофоры поставили. Дурдом. У мяне, дарэчы, ёсць версія. Магчыма, гэта пераход не для людзей, а для жыхароў газону. Конікаў, вожыкаў, павёрачак, птушак. Так, дзякуем вам за ўвагу. Для вас у гэты вечар працавалі Валерый Руселік. І мой прыгожы і разумны калега Віталь Бабін. Дзякуй, да хуткай сустрэчы ў наступных эфірах. Пакуль.